Выхаванцы дзіцячага садка нумар 70 сёння завіталі ў дом ветэранаў, каб павіншаваць абаронцаў айчыны з надыходзячым святам перамогі. Ветэраны Вялікай Айчыннай вайны, безумоўна, чакалі юных артыстаў, бо толькі малечы з'явіліся на парозе, адразу ж выклікалі добрыя усмешкі і радасны настрой у тутэйшых жыхароў. Але прыехалі дашкаляты не проста так, а з пэўнай місіяй – павіншаваць удзельнікаў вайны са святам 70-годдзя перамогі. Прежде чем приехать, мы очень много им все рассказывали. И у некоторых из них есть бабушки и дедушки, которые участвовали в войне. Очень важно, наверное, чтобы дети помнили о заслуге своих бабушек и дедушек. И если мы им об этом не расскажем, то кто же им еще расскажет? Мы и стихи разучиваем, сказочки какие-то, определенные песни военных лет, целые постановочки военные мы в детском саду проводили. Зразумела, у госці не з пустымі рукамі. Кнопачкі разам з мамамі і татамі, выхавальніцамі садка падрыхтавалі цэлую канцэртную праграму з песнямі і вершамі. Всех отчизну отстоявших прославляет наш народ, а героев в битвах павших память вечная живет. Еще тогда нас не было на свете, когда гремел салют из края в край. Солдаты подарили в планете великий май, победный май. А яшчэ падбадзёрвалі ветэранаў танцамі і зараджалі іх шчырай дзіцячай энергетыкай. Посмотри на земле, какая красота! Посмотри на земле, какая красота! Бадай больш за іншых сустрэчы з малечамі чакала ветэран вайны Софія Мікіцішна Слабкоўская. Яна больш за 30 гадоў была загадчыцай 70-го садка. Штогод выхаванцы садка па-асабліваму віншуюць Софію Мікіцішну са святам перамогі. На мінулую сустрэчу з заўсёды роднымі дзеткамі жанчына і зараз не можа забыцца. Дети – это моя жизнь. Вы знаете, какой они мне сюрприз сделали? Они однажды вызвали меня, я как раз отдыхала в санатории до проветки. Подъехали, забрали меня. Они показали мне партизанский отдых после боя. Вы знаете что? Ну точно. Они костюмы подобрали. Прямо, ну, настолько. Я, наверное, месяца два ходила под впечатлением. Вы знаете, до слез довели. Все, что мы сейчас вот имеем, фактически это ее заслуга. Потому что, когда здание открывалось в 1952 году, это было три группы вместе с поликлиникой. Софья Никитична расширила это учреждение, довела до 8 групп. При ней подключено центральное отопление, при ней оформлены вот эти площадки детей игровые. Когда сносился частный сектор, она расширила территорию детского сада. Напрыканцы свята дашкаляты падарылі кожнаму з прысутных ветэранаў зробленыя сваімі рукамі паштоўкі, а разам з тым цяпло сваіх маленькіх сэрцаў. Сустрэча ў чарговы раз упэўніла, што ваявалі нашы бабулі-дзядулі недарэмна, а хаця бы дзеля таго, каб праз 70 год вось гэтыя дзеткі радавалі сваімі шчаслівымі усмешкамі і спакойна маглі танцаваць свае сонечныя танцы. Вы еще посмотрите, какая это прелесть, сколько они радости дают, эти мои крошечки.